Вітаночки, мої шановні сябри, я вас вітаю у новій частці Construction Simulator. Сьогодні нас чекає велика забудова. Вельми гэтага вже хочеться, тому неадкладно починаємо. Итак, мы знайшли собі две задачи у одной. Караце будем рабіць усё, што ад нас залежыць. Так, па-першае, нам трэба перанесціся, як заўсёды арендаваць трэба будзе не асфальтаўкладчык, прабачце, арендаваць трэба будзе нам дарожную фразу. Так, то бок гэты планер. Гэта планер у нас. Пераносимся на место працы, конечно ж. Мне падаецца, мы ўжо мільён разоў з вами рабілі вось гэтую штуку, калі перакладалі асфальт і так далей. Я ўсё ж таки, давайте хутенька, без усялякіх там эківокаў, выпівокаў і ўсё такое, мы просто зробім дарогу і потым перайдзем адразу да будаўніцтва паліўнай станцыі. Паехалі. Так, добра, дарогу мы скончылі, як бачыце, яна ўжо шэранькая, зараз толькі я не разумею, чаму той, хто прымае гэтую працу, калі мы там тэлепартуемся ў тую вобласць, той, хто прымае, генеруецца чамусьці з гэтага боку. Ну, няхай сабе, пабегаць трошкі трэба падтрымліваць сваю фізічную добрую форму, давай. Калі б не рака, гэта была проста дарога. Карацей, нам сюды, і як заўсёды прапала задача. Прапала задача, таму ведаеце што? Вось што я прапаную, што мы зробім з вами склад, толькі не вось гэты, а вось гэты. Вось гэты, бачыце? 9 этапаў, даволі неблагія грошы, а таму прымай. Все, трэба будзе зараз на экскаватары метнуцца на наше месца працы. Ён, дарэчы, тут недалёка. Так, ось.
сюды и переносимся. Тут довольно далеко ехать можно. Может быть, мы только будем ездить с материалами. Так, мы на месте. І треба викопати траншею, так що поїхали під добру музику, як завсюди добра праця робиться добре. Так, видатно. Зараз ми складаємося, як завсёды. Паколькі гэта склад. Я мяркую, што хутчэй за ўсё нам нічога не спатрэбіцца ўжо ад нашага экскаватара. Але, ведаючы гэтую гульню, то хутчэй за ўсё спатрэбіцца, таму мы проста зараз ад'едзем. Ось так акуратно станем, там в усіх мазах нікому не будем перешкоджати, правда ж? Ось. І одразу поїдемо, треба устарювати кран, і потім ми поїдемо за грузом, то бок там будуть і стіни, я впевнений, і все остатнє. Ось, треба буде все гэта привезти. Так? Ну, ось так, мені здається, добре. Што недобра, дык гэта камера ў гэтай гульні. Просто неверагодная. Так, усталёўваем наш цудоўны кран. Не, потым будзеш працаваць на ім. А нам зараз трэба мятнуцца ў наш ман. Усё, як заўсёды, пад добрую музыку. Карацей, мы будзем тэлепартавацца зараз у нашу краму. Закупаемся, загружаемся и едем разгружаться у зону працоўную. Turned to lovers, yeah, we fell into each other. But our love burned out like a cigarette, and I'm wishing that I would've said, I hope you're happier now, now that I'm gone and moving on. I know you wish I was burning in hell, you know you are just a memory left. And I still think about you sometimes, when I'm fucked up in the middle of the night. I know you wish I was burning in hell, but I still wish you well. Hope you're happier now. I remember the cabin in Tennessee. We got so high we cried, and you looked like heaven in the passenger seat. But life just passed us by, 'cause we weren't meant to be.
but you still got a piece of me. Ooh, and I know you hate my guts, but I swear I mean it. I hope you're happier now, now that I'm gone and moving on. And now you wish I was burning in hell, and all you want is a memory lost. And I still think about you sometimes when I'm fucked up in the middle of the night. You wish I was burning in hell, but I still wish you well. I hope you're happier now. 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 I hope you're happier. Так, добре. Увесь матеріал тут. Ми привезли. Адзіна толькі зараз трэба ось так кран выставіць, каб ён нам не перашкаджаў. Выдатна. Усё, сыходзім, нам трэба яшчэ будзе заліць бетон, але спачатку мы адцягнем наш цягач, каб ён нам не перашкаджаў тут працаваць на усялякіх там кранах, буслах і ўсё такое. Ну, так, гэта цудоўная функція з аўтаматычным паваротам. Нібы я хачу паглядзець, што там у мяне ззаду робіцца. Так, мы вось тут вось цябе цягачак і паставім. Супер, зараз мы ляцім на наш склад за буслом. Бусел нам патрэбен невялічкі, мне падаецца. І ляцім на месца працы. Далей бадзёрам усё гэта залівае. What's on your mind? Can I read it from your eyes? Can we leave and make the time stand still? What if we stay? Pretend there's nothing else. What if we stay? What's on your mind? Can I read it from your eyes? Can we leave? Ну ось і все. Ось ми готові. Так. Сыходзім. Што там у нас з'явілася? Пляцоўка. Нам трэба зараз правесці гравій. Ці будуць яшчэ... Слухайце, магчыма, будуць нейкія калоны, ведаеце? Калі мы тут пабудуем, магчыма, падрыхтуем пляцоўку пад узвядзенне калонаў для сценак і так далей, то лепш пакуль што пакінуць яго тут. Так, гравій. Гравій мы заўсёды возім у нашым цудоўным грузавіку, які мне асабіста вельмі падабаецца. Ось і наш прыгажон. Зараз мы просто перанесемся на наш завод, дзе мы можам купляць гравій, песок і ўсё такое. Ну, мне падаецца, вы павінны ведаць, што зараз адбудзецца. Мы загружаемся, ляцім на зону, размяркоўваем і ўсё гэта пад музыку. Бой. Скончили. Ось так. Добре, переносимся, меняем наш грузовичок маленечки на трамбовщик. Все. Стоит побач, так. Ось він нам потрібен. Так. Телепортуємося і працюємо.
Так, хутенько, як кажуть, 2 секунди, готово. Опа, що змінилося? А нічого не змінилося. Треба розпакувати некие конструкційні матеріали. А, это то, що ми вже привезли. Так, покольки що? Та нічого, треба просто нам це все сти. Давай, виходь. І розпакувати. Там уже буде бачити, що далі робити. Так, що тут відбулося? А, залізти треба буде пляцовку, так? Давай. Давай спочатку ми приберемо. І перескочимо у наш кран бусел, який одразу йде з бетоновозом. І все, починаємо. Бетонна праця. Готово. Мы з гэтым справіліся, нічого складаного нема. Эй, ты что робишь? Спокойно, так. Так, знову повторюся, покольки у нас ще не було слопов і стіну, лепі нам просто покинути його тут. Ось сюди. Так, зараз на кран перетягуємо наші ось гэты предмети, які нам потребуються далі, і розпаковуємо хіба що. Поглядим, короче. Супер, мы за это уже скончили. Кран у бок. Сами вниз. Пошли глядеть, что тут распаковывать треба.
Гёрд. Что такое Гёрд? Вот гэтыя бэлькі? Як то у нас кажуць, профиль. Правда? Распаковываем профиль. Добре. Так, выдатна атрымалася. Зараз нам толькі трэба будзе сэндвіч-панель усталяваць на сваё месцы. О, яны ўжо тут і весці не трэба, таму экран, музыку, паехалі. Та-дам! Мы зрабілі дах. Гэта выдатна. Так, нам трэба, па-перше, бачыце, я ж казаў, што нешта будзем капаць. І не варта цягнуць экскаватар дамоў, бо у нас 3 яміны, гэта першае, а па-другое, бэлькі і ўсё астатняе трэба кудысьці перанесці. Зараз мы гэта зробім, а потым займемся экскавацыяй, то бок капаннем.
З гэтым мы скончылі выдатна, таму проста мы ад'едзем адсюль. Я мяркую, што ўжо больш не будзе. Зараз мы усталёўваць будзем бэлькі, потым дах яшчэ будзе, я ўпэўнены. Вось, і капаць нам няма чаго. Скочым у кран і працягваем нашыя гэтыя кранавыя працы. You've been there from the start, inside my corner, yeah. When it gets cold and dark, you make it warmer. 'Cause you are on my mind, all of my days and every single night, There ain't no way to get you off my mind. Without you I just can't breathe. You never get away 'cause you are on my mind, all of my days and every single night, There ain't no way to get you off my mind. Without you I just can't breathe. You never get away from me. 'Cause you are on my mind, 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 You've been there from the start, inside my corner. When it gets cold and dark, you make it warmer. 'Cause you are on my mind, all of my days and every single night, There ain't no way to get you off my mind, Without you I just can't breathe. You'll never get away from me. Ну вось, мы ўжо наблізіліся, я так разумею. Усё, зразумеў, я зразумеў. Вось так. І сабе таксама прыбраць адсюль. Хоба. А, во, прабачце, нешта я тебе не заўважыў. Мы зрабілі гэта. Мы пабудавалі складское памяшканне. Дарэчы, з'явіўся плот нават нейкі. Цікава, я думаў, гэта будзе проста халодная зона. Працоўнікі, а чаму не працуеце? А чаму не глядзіш яму ў вочы? Ты што, саромеешся? Мабыць, яна сляпая проста. Бо звычайныя людзі сябе так не паводзяць. Толькі сляпыя. Карацей, халодная зона, я думаю, тут таксама будуць сцены. Вось, але не, а тут цёплая. У цёплую не ўвайсці, нічога там не паглядзець. Мне падаецца, добра атрымалася, сапраўды прыгожа. Прыгожа, як для складу? Рэч, як для складу. Даволі прыгожа атрымалася. Нейкая бытоўка. Конечно, а што яшчэ ахоўцы трэба рабіць? Канешне, у тэлефоне сядзіць больш нічога. Бачыце, грузавік з'явіўся. Прикольна, прышпільна. Вось гэта цуд. Карацей. Я спадзяюся, вам гэтая серыя спадабалася, таму што мне, канешне, спадабалася. Было прикольна, прышпільна. Мы пабудавалі сёння і дарогу, мы пабудавалі сёння і склад, які ўжо працуе. І як заўсёды падтрымліваць вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Хутка з вамі пабачымся ў наступных серыях. А пакуль што усім да пабачэння. Пакуль!